ветер. Буслік, ты адзін сядзіш? Ага. Як дарослы. Так, і ў мяне вялікая ідэя. Ух ты, я усе ідэі люблю. Расказвай хутчэй. Топа, я вырашыў рабіць толькі добрыя справы. Ну ты даеш. Адны добрыя справы? Ага. Такое бывае? А чаму не? Я хачу пачаць з добрых спраў для нашай любімай феечкі. А ты адзін справішся? Пакуль што не ведаю. А я ўсё ведаю. Адзін ты многа добрых спраў не прыдумаеш. Я буду стараться. Буслік, Што? табе без дапамагатага не абысціся. Разумееш, пра што я? А ты будзеш са мной добрыя справы рабіць? Ой, я буду ўсё прыдумываць, а ты рабіць. Так лепш будзе. Ну, давай. З чаго пачаць лепш за ўсё будзе? Самага дарагога для феечкі. Ты пра чароўную палачку гаворыш? А пра што яшчэ? Вось давай з чароўнай палачкі і пачнём. А хіба яе можа хто-небудзь акрамя феечкі браць? Ну, калі для добрай справы, можна. Давай мы яе пачысцім. А як? Нам спатрэбіцца міска, мыла і вада. Ага. Нясі хутчэй. А палачка не сапсуецца, калі мы яе ў мыльную ваду пакладзем? Не хвалюйся, гэта ж для добрай справы. Ось. Ой, Здаецца, ўсё. Можна даставаць. ой. Толькі звычайна я назяла ў феечкі, а зараз не. Нічога, высахне, будзе яшчэ ярчэй зіхацець. Добры вечар, сябры мае. Прабачце, я трошкі затрымалася. Ніяк не магла сваю чароўную палачку знайсці. Прывітанне, феечка, а палачка ў нас. Мы яе мылі. О, Як мылі? Як? Вадой і мылам. І яна цяпер як новенькая. Вадой, мылам? Як вы маглі да такога дадумацца? Гэта ўсё Топа. Ён у нас галава. Топа? Ага. Ты ж не такі маленькі, як Буслік. Ты добра ведаеш, што чароўную палачку нельга апускаць у ваду. Ну ўсё, на чараўніцтве можна забыцца. Так а то Буслік хацеў для вас добрую справу зрабіць, а я яму трошкі падказаў. Вы не хвалюйцеся, яна высохне і зноў зазіхаціць чароўна. Такія цікавыя сны будзе дасылаць. Будзем спадзявацца. Ой, толькі б дапамагло. Так, здаецца, атрымалася яе высушыць. О, і чароўных магчымасцяў яна не згубіла. Ай, ну а мы вам што казалі? Так, схаваю яе як мага далей. Вось так. І спадзяюся, што на сёння добрыя справы скончыліся. Ды не, яны толькі пачаліся. Я хачу яшчэ больш добрых спраў для вас, феечка, зрабіць. Вы сядзіце, адпачывайце, а я ўсё-ўсё для вас рабіць буду. А я дапамагаць. А вы якую справу зараз планавалі? Ну, вячэрнюю гарбату. Цудоўна, я мігам кубачкі прынясу. А можа, Бусліку дапамагчы? Ён жа яшчэ маленькі. Так, давайте разам. Ага. Ой! Ой, Буслік! Ой, прабачце, добрая справа не атрымалася, я паднос не атрымаў. Ты сам не параніўся? Сам не. А, не? Ну тады бяры венік і падмятай. А гэта будзе лічыцца добрай справай? Будзе, будзе, бяжы, бяжы. А добрай справай, Топачка, будзе лічыцца, калі ты дапаможаш сябру. Дык гэта ж Буслік кубкі разбіў, а не я. Ён разбіў, ён вінаваты. Але Бусліку цяжка парадак навесці. Ты, як сябар, дапамажы яму, калі ласка. І будзе лічыцца, што і я добрую справу зрабіў. Будзе, бяжы. А я пагляжу, як там моя чароўная палачка. Запрацавала. І чароўны сон ад мяне я абяцаю усім. Усё ў парадку. Я дапамог Бусліку парадак навесці. Феечка, прабачце, калі ласка, але добрая справа з кубачкамі для гарбаты ў мяне не атрымалася. Выбачаю, сябры мае, гэта цудоўна, што вы вырашылі рабіць добрыя справы. Толькі запомніце, перад тым, як што-небудзь зрабіць, трэба падумаць, які вынік у вас атрымаецца. Пачысціць чароўную палачку — цудоўная ідэя. Але мы маглі яе назаўсёды зламаць. І тады пра чароўныя сны мы б надоўга забыліся. Думаю, што цяпер вы будзеце больш уважлівымі, калі пачнеце рабіць сваю новую добрую справу. Так. А я ўжо падумаў. Давайце зараз зробім добрую справу. Якую? Пакажам усім мультфільм. Добра, а я пакуль вас гарбатай пачастую. Мультфільм. Ось. Ну а цяпер самы час мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. І не забудзьцеся пажадаць усім дабранач. І цудоўных сноў. Якія я вам абавязкова начарую. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.